И голубы над нашим краем у синем небе поплыли. Брама сядзібы над Нёман. Конец 19 стагоддзя, Мінская вобласць, вёска над Нёман. Размешчаная ля вытоку Нёмана, сядзіба Наркевічаў-Ёткаў – гэта не проста архітэктурны помнік, а важнае месца для знаёмства з нашай спадчынай. Яе гаспадаром быў славуты ўрач, вынаходнік і вучоны Якуб Наркевіч-Ётка, якога еўрапейскія калегі празвалі электрычным чалавекам. Сядзіба над Нёман стала сапраўдным навуковым цэнтрам. Тут праводзіліся шматлікія эксперыменты з маладаследаванай электрычнасцю. Была заснаваная першая на тэрыторыі Беларусі метэаралагічная станцыя. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!